Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, у студыі Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Адразу хочу нагадаць, што нас можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Мой сённяшні госць, міжнародны каардынатар руху салідарнасці разам Ігор Лялькоў. Гаворым пра будучае святкаванне угодкаў Беларускай Народнай Рэспублікі. Ігор, я ведаю, што на мінулым тыдні была пададзена заяўка у Мінгарвыканкам. Доўга шлі спрэчкі пра тое, які пададзеная на акцыю, якую мы назвалі Дзень волі свята незалежнасці, якая мае адбыцца 25 сакавіка, пачатак у 14:00. Я, мабыць, не буду падрабязна апісваць маршрут, каб не быць абвінавачаным у парушэнні закона аб масавых мерапрыемствах, але скажу, што святкаванне павінна адбыцца ў цэнтры Менску, будзе шэсце ў цэнтры Менску, і гэтае шэсце скончыцца вялікім, як мы плануем, мітынгам і канцэртам, таксама ў цэнтры нашай сталіцы. Тым не менш, шмат размоў шло пра тое, што хопіць ужо шэсцей, акцый, вось гэта вот усяго, да чаго мы прывыклі, калі это ўсё ператвараецца ў там нейкую там супраць рэжыму, супраць Лукашэнкі і гэтак далей. Маўляў, гэта павінна быць свята. Гэта атрымаецца свята, вот па вашых планах? Хацелі, каб гэта атрымалася свята, менавіта так плануе аргкамітэт і працоўная група па правядзенні святкавання, падкрэсліваю, 25 сакавіка, таму што гэта вельмі значная дата ў гісторыі Беларусі, это 100 год абвяшчэння нашай незалежнасці, таму гэта сапраўды мусіць быць свята. Канешне, але вот шэсце і акцыя са словам свята не вельмі вяжацца. Шэсце можа быць святочная дэманстрацыя, і акцыя, там слова ў прынцыпе не гучыць, будзе мітынг і канцэрт. То бок фармат цалкам святочны, тое, што мы мяркуем. І мы да гэтага рыхтуемся, створаны некалькі камісіяў, у тым ліку там мастацкая камісія на чале з Алексеем Марачкінам, якая павінна распрацаваць мастацкі фармат гэтага свята, музычная камісія на чале з спадаром Белавусам, якая павінна распрацаваць менавіта музычную частку гэтага мерапрыемства. Так што мы рыхтуемся да свята, але гэтае свята таксама павінна засведчыць волю вялікай колькасці людзей адстойваць ідэалы незалежнасці, тыя ідэалы, якія былі абвешчаны 100 год таму, 25 сакавіка 1918 году. Калі у вас ёсць свае меркаванні наконт таго, якім павінна быць святкаванне угодкаў Беларускай Народнай Рэспублікі, як павінна выглядаць гэтае свята, пішыце нам ці задавайце пытанні нашаму госцю, мы гэта ўсё і запытаем. А пакуль спытаемся вот меркаванне у першага намесніка дырэктара даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Александра Лукашанца. Ці на дзяржаўным узроўні плануецца што-небудзь? Ёсць нейкія планы нават вось наконт стагоддзя БНР. Ці варта на дзяржаўным узроўні нешта рабіць, і можа, акадэмія мае нейкія планы? Пакуль што ў мяне такой інфармацыі няма. Я пацікаўлюся на днях. А самі як лічыце, ці варта было б? Я думаю, што в прынцыпе важна, гэта ж в прынцыпе наша гісторыя. Як бы хто да яе не адносіўся, гэта гісторыя, яе не закрэсліш. Поэтому сваю гісторыю трэба ведаць. А што можна было б? Нейкія канферэнцыі там праводзіць, ці круглы стол там, ці вось, што? Гэта як бы, разумееце, што гэта можна было праводзіць усё, но той, хто можа гэта праводзіць. Допустим, калі говорыць пра канферэнцыю, то все-таки гісторыя. Это павінны праводзіць гісторыкі, а не моваведы. Поэтому тут это кожнае канкрэтнае пытанне да канкрэтных, так сказать, як бы асоб ці да канкрэтных інстытутаў, да канкрэтных таких вот. Я лічу, што в прынцыпе мы, так сказать, сваю гісторыю ствараем, мы аднаўляем забытыя старонкі, і в прынцыпе незалежна, я яшчэ раз паўтару, ад таго, як хто да чаго адносіцца, пра гэта гаварыць трэба. Вось, так і не атрымалі мы канкрэтнага адказу ад спадара Лукашанца, ці будзе што-небудзь на дзяржаўным узроўні. Тым не менш, колькі месяцаў таму я размаўляў з Ігорам Марзалюком, дэпутатам Палаты прадстаўнікоў. Сёння, на жаль, датэлефанавацца яму не атрымалася, бо ён на вельмі там важнай нейкай сустрэчы ў Міністэрстве адукацыі, але ён казаў, што будуць нейкія канферэнцыі і ў Беларускім дзяржуніверсітэце, дзесь
ці яшчэ нешта такое. Тым не менш, Ігор, вот вы сказалі пра планы на 25 число. Шмат размоваў шло пра тое, што адным днём святкаванне не павінна абмяжоўвацца. Все-таки толькі 25 па вашых планах ці нешта яшчэ? Вы ведаеце, вось гэтае святкаванне 25 сакавіка гэта вельмі важная, але тым не менш толькі адна са складовых частак у ўсіх мерапрыемстваў, якія мяркуюцца да 100годдзя БНР. Магчыма, вам вядома, што вось гэтая працоўная група па святкаванню 25-го, она створана ў межах аргкамітэту, шырокага аргкамітэту па святкаванні ў прынцыпе 100годдзя БНР, які быў створаны ўжо год таму, і які мае свае пляны на і меў на 2017 год, былі мерапрыемствы, якія праводзіліся ў 2017 годзе, і мае таксама план мерапрыемстваў на 2018 год. І вось святкаванне менавіта дзень волі 25 сакавіка это адна частка. А так плануецца таксама правядзенне канферэнцыі навуковай міжнароднай вялікай, прынамсі так плануецца на 24 лютага. Яна прызначана. Плануецца яшчэ шэраг мерапрыемстваў пасля 25 сакавіка, таму што мы пастараемся так, каб яны былі прымеркаваныя да нейкіх канкрэтных датаў, 100годдзя якіх будзе адзначацца на працягу ўсяго 2018 года, таму што вось гэтая гісторыя 100годняй даўніны, яна ж не абмяжоўваецца толькі абвяшчэннем незалежнасці 25 сакавіка. Там было яшчэ шмат важных падзеяў, якія таксама заслугоўваюць на тое, каб пра іх узгадалі і пра іх памяталі беларусы. Наколькі я ведаю, у гэтым аргкамітэце па святкаванні 100-х угодкаў БНР у асноўным уваходзяць дэмакратычныя партыі, рухі і гэтак далей. Хто там вот на... Ці нешта, ці ён больш шырэйшы? Ну, ён дастаткова шырокі, калі браць менавіта аргкамітэт па святкаванні 100годдзя БНР, туды ўваходзяць, скажам, прадстаўнікі такой арганізацыі, як згуртаванне беларусаў свету бацькаўшчына, так, якую не аднясеш да нейкіх там палітычных ці палітызаваных арганізацый. Туды ўваходзяць асобныя заўважныя асобы, там, напрыклад, гаспадарня Алена Анісім, дэпутатка палаты прадстаўнікоў. Так што аргкамітэт ён дастаткова шырокі. Што датычыцца вось працоўнай групы менавіта па 25-м, я хочу падкрэсліць, што да, там першую чаргу гэта прадстаўнікі нацыянальна-дэмакратычных партыяў і грамадскіх аб'яднанняў. Але тут што важна, што вось яны все разам вырашылі святкаваць гэтую значную дату. Я, шчыра кажучы, не памятаю, калі ўжо такое было, каб усе нацыянальна-дэмакратычныя сілы разам праводзілі нейкае мерапрыемства. Дзякуй Богу, што вось такая значная дата ў гісторыі Беларусі здолела аб'яднаць усім тых, каму гэтая незалежнасць Беларусі важная. Ну, вот вы звярнулі ўвагу на пасаду Алены Анісім як дэпутата палаты прадстаўнікоў, але я хочу заўважыць, што яна яшчэ і што тут найперш невядома, да, старшыня таварыства беларускай мовы. Але я вот памятаю выступы яшчэ колькі часу таму вядомага блогера Эдуарда Пальчыса, які там выказваўся за тое, што, маўляў, трэба ўжо это святкаванне дня волі адабраць у апазіцыі. Я так разумею, што не атрымалася ў Пальчыса адабраць у апазіцыі. Ну, я хочу сказаць, што сам спадар Пальчыс з'яўляецца таксама сябрам аргкамітэта і прысутнічаў на апошнім пасяджэнні аргкамітэта, дзе вось прымалася акурат рашэнне пра фармат святкавання дня волі. Так што, ну, атрымалася так, што наадварот спадар Пальчыс хутчэй далучыўся да шырокіх дэмакратычных сіл. Я не кажу, я б не ўжываў слова апазіцыя. Палітызавалі Пальчыса. Ну. Я б не ўжываў слова апазіцыя. Насамрэч, гэта нацыянальна-дэмакратычныя сілы. Гэта тыя сілы, для якіх важна дэмакратыя ў Беларусі і важна незалежнасць Беларусі. І вось все гэтыя людзі гатовыя працаваць разам. Натуральна, спадар Пальчыс па вызначэнню адносіцца таксама да нацыянальна-дэмакратычных сілаў. Таму абсалютна заканамерная ягоная
сярод арганізатараў вось гэтага святкавання. Ну, я ведаю, што ўсе, хто хацеў, сам далучаліся да аргкамітэта, ці там некія выказванні свае мог прыйсці і там прапанаваць, але ці з боку аргкамітэта не было спробы далучыць да яго якіх-небудзь афіцыйных асоб, я там маю на ўвазе, ну, я не ведаю, там Марзалюка, ці Лукашанца, ці кагосьці там з інстытута гісторыі. Ну, аргкамітэт, ён адкрыты, у прынцыпе, да далучэння любой асобы ці арганізацыі, якая мае на гэтае жаданне. Мы не дасылалі нікому персанальных запрашэнняў, ці гэта датычыцца афіцыйных асобаў, ці гэта датычыцца неафіцыйных асобаў, прадстаўнікоў грамадскасці. Кожны прыходзіў сам. Інфармацыя пра тое, што аргкамітэт створаны і працуе, па-мойму, дастаткова шырокая была. Да, была інфармацыі шмат. Мы працягнем размову з Ігорем Ляльковым праз некалькі хвілінаў. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы. У студыі Зміцер Лукашук. Не адыходзьце далёка ад прымачэй камп'ютара. Дасылайце свае пытанні і заўвагі. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Тебе праз бураны жу Поўз да цябе з летуценнем і скрухай Болей маўчаць не магу, я скажу Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю вас на хвалях Еўрарадыё. Пры мікрафоне Ліза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. У Мінску 39-гадовы будаўнік упаў з вышыні 6-го паверха і загінуў. Трагічнае здарэнне адбылося раніцай 28 студзеня на будоўлі шматпавярховага жылога дома па праспекце Дзяржынскага. Мужчына працаваў цесляром-бетоншчыкам. У момант здарэння выконваў працы каля краю пляцоўкі. Па факце смерці мужчыны следчы камітэт праводзіць праверку. Калегі загінулага кажуць, што ў той дзень мужчына скардзіўся на кепскае самаадчуванне. Дыскусія на святкаваць у гэтым годзе дзень волі распачалася яшчэ летась. У Мінгарвыканкам тым часам пададзеная заяўка на мітынг. У заяўцы пазначана мітынг. Ці азначае гэта, што дзень волі пройдзе па звычайным сцэнарыі? Каментуе сябра аргкамітэта па падрыхтоўцы да святкавання 100-годдзя БНР Ігор Лялькоў. Будзе мітынг і канцэрт. І мы да гэтага рыхтуемся. Створаны некалькі камісіяў, у тым ліку там мастацкая камісія на чале з Алексеем Марачкінам, якая павінна распрацаваць мастацкі фармат гэтага свята. Музычная камісія на чале з спадаром Белавусам, якая павінна распрацаваць музычную частку гэтага мерапрыемства. Так што мы рыхтуемся да свята. Але гэтае свята таксама павінна засведчыць волю вялікай колькасці людзей адстойваць ідэалы незалежнасці, тыя ідэалы, якія 100 год таму, 25 сакавіка 1918 году. Кажа сябра аргкамітэта Ігор Лялькоў, варта адзначыць, што 100-годдзе БНР аб'яднала ўсе дэмакратычныя сілы, якія будуць святкаваць гэтую падзею разам. Дарэчы, мы працягваем абмяркоўваць 100-годдзе БНР, якое будзе святкавацца сёлета, таму запрашаю далучацца да размовы са спадаром Ігорам Ляльковым ужо цяпер на нашых хвалях. Што тычыцца надвор'я, дык моцны вецер, падрабязнасці чытайце на Еўрарадыё. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і прамовы. Я нагадаю, што нас можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Аднакласнікі ў ВКонтакце. Facebook, на жаль, не пайшоў. І на канале YouTube. Мой сённяшні госць, міжнародны каардынатар руху салідарнасці разам Ігор Лялькоў. І мы абмяркоўваем планы на святкаванне Дня волі альбо 100-х угодкаў Беларускай Народнай Рэспублікі. Ігор, нават калі казаць пра склад аргкамітэта, я ведаю, што да таго, як аргкамітэт пачаў працаваць, розныя планы, розныя структуры выказваліся. Асабліва рэзка выказваў свае планы Мікола Статкевіч. Як удалося знайсці паразуменне з ім?
Я думаю, что спадар Статкевич таксама адказны чалавек і адказны палітык, таму асноўная ідэя такая дата стагоддзя ввяшчэння нашай незалежнасці яна не павінна дзяліць. Гэта наше агульнае свята. І ўсе, хто ўважаюць гэта як свята, павінны годна адзначыць і прадэманстраваць тое, што мы адзіныя ў сваім імкненні да захавання незалежнасці Беларусі і да адзначэння найбольш важных гістарычных датаў. Я думаю, што якраз пытанне адказнасці перад, скажем так, не кожнае пакаленне, якое ёсць і было ў беларусаў, мае такое шчасце святкаваць стагоддзе незалежнасці. Нашаму пакаленню такое шчасце выпала. Таму для годнага святкавання гэтай даты павінна быць аб'яднанне ўсіх, і спадар Статкевич гэта разумее таксама, таму ён таксама прымае ўдзел у дзейнасці гэтага аргкамітэта. Вот мы казалі пра тое, што ці не запрашалі, я не ведаю, там галоўныя людзі ў аргкамітэце, скажем так, каго-небудзь з афіцыйных асоб далучыцца да гэтага аргкамітэта, як высветлілася, не запрашалі, маўляў... Не было запрашэнняў нейкіх афіцыйных накіраваных. А можа, яны сядзяць і чакаюць. Вот сядзіць там, да прыкладу, я не ведаю, там Ігор Марзалюк і чакае, пакуль мяне запросяць. Вот не па рангу самому ісці ды прасіцца. Вы ведаеце, аргкамітэт ужо праводзіў некалькі сустрэчаў у афіцыйных структурах, у прыватнасці ў міністэрстве замежных справаў, таксама у адміністрацыі прэзідэнта. У планах ёсць таксама сустрэчы у іншых міністэрствах, у міністэрстве культуры. Сустрэчы з нагоды чаго? Сустрэчы з нагоды якраз адзначэння 25 сакавіка, адзначэння увогуле стагоддзя БНР. Ёсць прапановы ад аргкамітэта, што зрабіць, як каб ёсць прапановы да аргкамітэта, каб гэтыя ведамствы таксама далучаліся да адзначэння гэтага святу. Мы не, зноў-такі, яшчэ раз падкрэслю, не было ніякіх персанальных запрашэнняў, але сустрэчы ў ведамствах і з інфармаваннем пра нашыя пляны, з запрашэннем далучацца альбо да нашых мерапрыемстваў, альбо праводзіць свае мерапрыемствы, таму што гэтая гадавіна, яна таксама важная для незалежнай Рэспублікі Беларусь, якая б яна не была сёння. Добра, і што вы адказ пачулі? На сённяшні дзень адказ ёсць, напрыклад, пра тое, што у Нацыянальным гістарычным музеі будзе створаная сталая экспазіцыя, прысвечаная Беларускай Народнай Рэспублікі, якой дагэтуль не было. Быў таксама адказ, што Міністэрства замежных справаў падумае над тымі мерапрыемствамі, якія б маглі адбыцца з гэтай нагоды з удзелам беларускіх дыпламатычных прадстаўніцтваў і прадстаўнікоў беларускай дыяспары ў замежных краінах. І гэтыя кантакты працягваюцца, і мы спадзяемся, што такіх рэчаў будзе болей. Таму што дзяржава таксама не можа ігнараваць гэтую дату. Это, дарэчы, адзінае, што мы пачулі ад спадара Лукашанца, што ён не ведае, што рабіць, але нешта рабіць нібыта трэба. Я думаю, што такая пазіцыя ёсць у большасці адэкватных дзяржаўных структураў, і, магчыма, нашыя прапановы падштурхнуць іх да таго, калі не далучыцца да нас, то праводзіць нешта сваё. Гэта таксама важна. Ці не сведчыць тое, што вы пачулі, і тое, што, да прыкладу, пачулі журналісты ад некаторых чыноўнікаў падчас з'езду Белай Русі, там нейкія там добрыя словы на карысць БНР, што дзяржава мяняе сваё стаўленне да нейкіх такіх гістарычных, нацыянальных, значных падзей у гісторыі Беларусі. Гэта натуральны працэс з майго пункту гледжання, таму што, дзякуй Богу, найноўшай беларускай дзяржаўнасці ўжо 27 гадоў будзе у гэтым годзе. Мяняюцца пакаленні, зараз у моцы тое пакаленне, і ўваходзіць у моц тое пакаленне, якое, апрача незалежнай Беларусі, ніякай іншай Беларусі не ведае, і ўсе гэтыя рэчы гістарычныя, якія звязаныя з незалежнасцю, яны натуральным чынам будуць умацоўвацца і будуць умацоўвацца далей у грамадстве. І гэта настрой грамадства, і дзяржава не можа не рэагаваць на тыя настроі, якія ёсць у грамадстве. Калі б у нас быў
іншы рэжым, іншы дзяржаўны лад, гэты працэс ішоў бы хутчэй. Ну так ён ідзе, як ідзе, але гэта абсалютна аб'ектыўны працэс, які немагчыма не спыніць, не перакруціць назад ужо. Павольная БНРызацыя ідзе, як і беларусізацыя. Добра, Ігор, вернемся да самого дня святкавання. Штогод плануецца святкаванне Дня волі. Аргкамітэт, заяўнікі падаюць маршрут, які па іх планах павінен праходзіць праз цэнтр горада. І кожны раз ім у гэтым адмаўляюць. Гэтым разам якія спадзяванні? Ну, спадзяемся на тое, што вось значнасць гэтай даты і таксама той ціск, скажем, на улады, які мы мяркуем, які ўжо арганізоўваем і знутры, і ад знешніх чыннікаў, ён усё ж такі прывядзе да таго, што ўлада зразумее, што нельга гэтае свята псаваць, што гэты дзень трэба правесці годна і ім у тым ліку. Бо калі святкаваць такія даты значныя, як 100годдзе незалежнасці недзе на задворках, то а што ж тады ў прынцыпе варта святкаваць у цэнтры? Вось гэта пытанне. То есть разгона не будзе? Я думаю, што не. А калі правакацыі? Правакацыі заўсёды магчымыя. А з чыяго боку чакаеце? Вы ведаеце, скажем так, мяркуеце, скажем так, вы ведаеце, не хацелось бы думаць, што гэта магчыма з боку дзяржавы. Бо я яшчэ раз падкрэслю, што ёсць пэўнае адчуванне таго, што дзяржава разумее значнасць гэтай падзеі і азмрочваць адмыслова, скажем, с нейкімі правакатыўнымі дзеяннямі са свайго боку не будзе. Але ёсць іншыя людзі. Ёсць людзі, для якіх незалежнасць Беларусі гэта бяльмо ў воку. Ёсць людзі, прадстаўнікі гэтай пятай калоны рускага свету ў Беларусі. Вот я хутчэй это ўжо шостая, відаць, калона. Ад гэтых, магчыма, людзей, арганізацыю чакаў нейкіх правакацыю. Але ад сваіх калег не чакаеце? Ну, это, скажем так, от радыкальная оппозиция, як любіць казаць хтосьці з улады. А вот які-нибудь лидер, один з лидеров оппозиции скажа: а не, а давайте вот мы пойдем не туды, а туды. Вы ведаеце, практычна ўся апозіцыя, якую можна там назваць радыкальнай, яна уваходзіць у аргкамітэт. Аргкамітэт прымае рашэнне, прынамсі, скажем, па маршруце, па фармату рашэнні былі прынятыя аднагалосна. Таму я б не падазраваў гэтых людзей у тым, што вось на аргкамітэце яны галасуюць за адзін сцэнар і маршрут, а, скажем, падчас ужо мерапрыемства яны там захочуць нешта справакаваць. Я ўсё ж такі з павагай стаўлюся да гэтых людзей. Думаю, што яны адказныя ў сваіх рашэннях, і калі на аргкамітэце было прынятае такое рашэнне, адпаведна, яно і будзе выконвацца ўсімі, прынамсі, арганізацыямі, якія прадстаўлены ў аргкамітэце. Канцэрт, вот мяне цікавіць, цэнтры горада. Што гэта за цэнтр горада? Гэта тое месца, дзе традыцыйна праводзяцца музычныя мерапрыемствы. Гэта раён плошчы Свабоды, там, дзе ўжо не адзін раз праводзіліся музычныя мерапрыемствы, музычныя вечары, там і джазавыя, і сімфанічныя, і іншыя. Таму гэта тое месца, дзе канцэрты звычайна дазваляюць. І вось якраз оно таксама падабранае з улікам таго, што уладам будзе цяжка сказаць, што вось на гэтым месцы канцэрт адбывацца не можа, таму што на гэтым месцы ўжо шматкроць адбываліся канцэрты. І гэта сапраўды самы цэнтр горада, блізка тых мясцінаў, якія звязаныя з гісторыяй Беларускай Народнай Рэспублікі, таму это будзе вельмі дарэчы і сімвалічна, я думаю. Пытанне ад аднаго з нашых слухачоў. КХП БНФ у аргкамітэт уваходзяць ці КХП БНФ як арганізацыя не дасылала ў аргкамітэт сваіх людзей, але там на ўзроўні асобаў ёсць асобныя людзі, якія з'яўляюцца сябрамі партыі КХП БНФ. А можа у вас ёсць эксклюзіўная інфармацыя, як яны на ўзроўні арганізацыі плануюць святкаваць? На жаль, такой інфармацыі ў мяне няма, і наколькі я ведаю, у нейкай публічнай прасторы гэта інфармацыя дасюль не агучвалася. Не ведаю, не скажу. Запрашэнне спадару Зянону Пазняку не плануеце даслаць на 25? Гэтае пытанне абмяркоўвалася. У прынцыпе, абмяркоўваўся спіс тых людзей,
якім варта даслаць запрашэнне на 25 сакавіка. Прозвішча спадара Зянона Пазняка ў гэтым спісе ёсць. Спіс яшчэ не зацверджаны, ён будзе абмяркоўвацца надалей. Я думаю, што, дарэчы, можа быць і сёння, тому што сёння акурат увечар адбудзецца чарговае пасяджэнне аргкамітэту. Ну вось якраз акурат нагода усім жадаючым далучыцца да абмеркавання. Хто хоча, можа завітаць на аргкамітэт. Уваход вольны, наколькі я разумею. Ігор, яшчэ раз, ўсё ж такі да канцэрта. Каго ёсць ужо планы, каго мы там можам убачыць і што гэта будзе за канцэрт? Все-таки 25 сакавіка даволі яшчэ прахалодна, скажем, там жывую музыку, рок-калектывы паставіць, ну, даволі так праблематычна. Як вы бачыце? Ну, вы ведаеце, ёсць досвед правядзення нават у больш складаных, скажем, кліматычных умовах, калі мы згадаем 2010 год і там прэзідэнцкую кампанію спадара Некляева, канцэрты з Дмітра Вайцюшкевіча на марозе там праходзілі, але тым не менш дастаткова паспяхова. Таму мы ўсё ж такі мяркуем, што датычыцца складу, ну, мне сказаць цяжка. Ёсць камісія спецыяльна выдзеленая музычная на чале з кіраўніком артсядзібы спадаром Павлом Белавусам. У прынцыпе, яны ў першую чаргу гэтым займаюцца. Было агучана некалькі прозвішчаў, але я так разумею, што гэта яшчэ на стадыі нейкіх перамоваў, і казаць дакладна, хто там выступіць 25 сакавіка, зараз яшчэ рана пра гэта казаць. Арганізатары любой масавага мерапрыемства вулічнага павінны заключаць дамовы з міліцыяй, з медыкамі, з пажарнымі. Вы ўжо такія дамовы дасылалі, спрабавалі заключыць ці чакаеце адказу? Мы зараз чакаем рэакцыі Менгаврыканкаму. 25 студзеня пададзеная заяўка. Мы спадзяемся, дарэчы, вельмі спадзяемся на тое, што ў адрозненне ад мінулых гадоў само абмеркаванне вось гэтай заяўкі таксама будзе праходзіць у прысутнасці заяўнікаў, а не тое, што заяўнікам там выключуць і дадуць ім канчатковы адказ. Таму што павінна быць абмеркаванне гэтай заяўкі, і мы вельмі спадзяемся быць запрошанымі на гэтае абмеркаванне, каб самім таксама магчы прыводзіць нейкія аргументы, контраргументы, вось што да маршрута, фармата і гэтак далей. Мерапрыемства. Таму усе дамовы, все фармальныя рэчы, гэта хутчэй уже будзем вырашаць тады, калі будзе зразумела, што які вынік разгляду нашай заяўкі ўладамі. Ну, ў любым выпадку, я чаму пытаўся пра гэта? Гэта ўсё каштуе грошы. Грошы на гэта ёсць у аргкамітэта? Аргкамітэт у заяўцы, дарэчы, прапісана, што мерапрыемства праводзіцца за кошт асабістых сродкаў заяўнікаў, і так яно ёсць. Калі казаць пра аргкамітэт, то аргкамітэт плануе, ну, па-першае, все арганізацыі, якія дэлегавалі сваіх людзей у аргкамітэт, взялі на сябе абавязак выдзеліць пэўную грашовую суму на арганізацыю мерапрыемства, і таксама аргкамітэт плануе пачаць збор сродкаў у грамадзянаў там праз інтэрнэт, праз нейкія платформы, вось, каб людзі таксама маглі ахвяраваць краўдфандинг такі зладзіць. Краўдфандинг зладзіць, да, это модна зараз. Ігор, мы шмат казалі пра тое, што наколькі гэта важна, гэтая падзея, наколькі гэта значная падзея, але вот ўсё ж такі ваше меркаванне, наколькі вот пераважная большасць беларусаў, не палітычна, не сацыяльна актыўная, а пераважная большасць беларусаў успрымаюць гэты дзень як менавіта свята, як нейкую значную падзею? Ведаеце, вось стаўленне ў грамадстве, яно выхоўваецца праз інстытуты, школы, праз нейкую дзейнасць культурніцкіх установаў і гэтак далей. Ну, на вялікі жаль, за апошнія гады нашай цяперашняй незалежнасці такой працы было яўна недастаткова, і большасць людзей, я баюся, проста не ведаюць пра гэтую дату. Ці ведаюць наадварот такое, што 25 сакавіка гэта дзень, калі апазіцыя нешта такое муціць незразумелае ў Мінску, і іх за это б'юць. Ну, і я думаю, што і такое ўяўленне таксама ўчасткі грамадства існуе, гэта вельмі прыкра. Гэта ўсё ж такі пытанне працы з грамадствам не толькі дэмакратычных сілаў, але і працы з грамадствам дзяржавы, таму што, ну, незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі, без яе не было б сённяшняй Рэспублікі Беларусь. Я думаю, што это аб'ектыўна зразумела ўсім. І я думаю, што гэтае стаўленне
да гэтай даты як нейкай незначнай яно будзе мяняцца у далейшым. І мы ўжо пра гэта казалі, пэўныя адзнакі гэтага можам бачыць і зараз. Ну, спадзяемся, што тое, якім чынам вось зараз плануецца адсвяткаваць гэтую дату і 100годдзе 25 сакавіка, яно ўсё ж такі крыху, можа быць, паламае, не паламае, но зменіць погляд людзей на тое, што гэта за дата і што тут хочуць людзі даказаць. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас сёння ў гасцях быў Ігор Лялькоў, каардынатар міжнароднай руху салідарнасці разам, сябра сойму партыі БНФ. Да, сябра сойму партыі БНФ, адзін з заяўнікаў мерапрыемства святкавання 25 сакавіка. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі працаваў Зміцер Лукашук. Слухайце Еўрарадыё асабліва заўтра. Заўтра ў нас будзе вельмі шмат выкшталцоных гасцей, але і сёння чытайце, глядзіце, слухайце.